на сярэднявечных картах мы знаходзім уже Полацк, Смаленск. Гэта быў просто маршрут, гэта была дарога з поўдня на поўнач, і гэта магла быць і Бярэзіна, і гэта магла быць і Свіслач, гэта ўсё быў просто шлях. І на той карце прысутнічае на карце Фрамаура Русе-Альба, але яна размешчана памылкова далёка на ўсход. Ці выкарыстоўвалі яны і нейкія там прыборы спецыяльныя, допустим, каб вылечыць там адносна сонца, адносна там палярнай зоркі там. І такім чынам вось Мінск у сярэдзіне 16 стагоддзя, ужо гэта дакладна Мінск на Свіслачы наш, вось ён патрапіў на еўрапейскія карты, ну і далей уже з іх не сыходзіў, але толькі удакладнялася яго месцазнаходжанне. Вітаем усіх прыхільнікаў добрага каналу, зноў меркаванне, і мы стараемся высветліць усё ж кожны раз самыя цікавыя пытанні для нас, для нашых гасцей і, так думаем, для вас таксама. Пішыце пра ўсё, што вы думаеце падчас відэа і, зразумела, пасля відэо. Падтрымлівайце нас лайкамі. І сёння у нас у гасцях Ілля Андрэеў, заснавальнік сайта imago.by, ну і асоба дасведчаная ў таямніцах картаграфіі, беларускай картаграфіі, да і ўвогуле беларускай мінуўшчыны. Прывітанне, Сергей, прывітанне, Лявон, дзякуй, што запрасілі. Гэта з вами асабліва прыемна пашукаць яшчэ нейкіх цікавостак на гэтых старадаўніх картах. А увогуле, як, Ілля, ты прыйшоў да таго, што займацца пачаў картамі? З аднаго боку, гэта проста быў збег абставін, але гэта пошук сябе, сваёй ідэнтычнасці. Все мы займаемся, шмат хто і генеалогіяй, шукаюць сваіх продкаў, дзе, адкуль мы выйшлі. Пачыналася з гэтага. І далей гэты свет старадаўняй карты, ён аказаўся ўвогуле такі невычэрпны, асабліва у Беларусі, не шмат даследавана. Многія рэчы, як былі знойдзены ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, прамоўлены, паказаны ў нейкіх неякасных рэпрадукцыях, так і засталіся. І далей яны тыражаваліся, ніхто не звяртаўся зноўку да крыніц. Было вядома, выходзіла ў Вільні у 1555 годзе карта, на якой быў рускі тэкст па-руску. Калі мы кажам на той час рускі тэкст, гэта тэкст мова Вялікага княства літоўскага, старабеларуская мова. І ўсё, увесь гэты час нікому асабліва не было справы, што гэта за карта. І гэтая цікавасць перарасла пошук не толькі інфармацыі на саміх картах, а ўжо пошук саміх карт. Не скарбаў на картах, а карты як скарб. І за гэты час сапраўды былі знойдзены нейкія карты, некаторыя і невядомыя, але яны не настолькі цікавыя, не настолькі сур'ёзныя, каб гэта была вау-падзея. Але многія старыя праз нейкія згадкі, нарэшце мы самі іх убачылі і, на маю думку, уводзім паступова ў навуковы ўжытак. А чаму якасныя, менавіта толькі якасныя ёсць фотаздымкі гэтых картаў на imago.by? Там глядзіш, можна такія дэталі разглядзець. Так. Гэта зроблена настолькі дэталёва. У гэтым кірунку, зразумела, няма прыдзелаў, але гэта сапраўды важна, бо карта, каб з ёй працаваць, яна павінна быць якасна, каб мы маглі ўсё прачытаць і проста для таго, каб працаваць. І ў той жа час мы не забываем пра эстэтычнае значэнне гэтай карты. Калі у нас на сайце ўсё можна спампаваць і выкарыстоўваць, калі ласка, афармляйце, выкарыстоўвайце ў любой прадукцыі, для гэтага трэба, каб была якасная выява. Ну і на самой справе я так разумею, што праца у вас на сайце працягваецца, контент папаўняецца, і насамрэч беларуская картаграфія дагэтуль мае яшчэ безліч белых плямаў, якія яшчэ заслугоўваюць свайго вывучэння і нейкай такой інтэграцыі ў навуковы, ды ўвогуле у просты ўжытак.
Так, на жаль, не стае часу, ну, на сайце апублікавана там процентаў, можа, 10, можа, нават і 5 ад усяго таго аб'ёму, які можна было б апублікаваць. Хутчэй, сайт сёння выконвае ролю уводзіна вось у гэты прадмет, у гэтую тэматыку. Людзі звяртаюцца і просяць нешта іншае, мы заўжды гэта даем, яно не заўжды там прадстаўлена, далёка не заўжды на сайце. Вось, але нейкія унікальныя рэчы, важныя рэчы, ім стараемся прысвяціць асобна або артыкул, або нават разгарнуць гэта ў нейкую падзею, як тое было з гравюрай «Горадні Цюнта», якую вось мы зрабілі рэканструкцыю і пасля тыражом яе выдалі. Вось, ну і іншыя таксама былі праекты звязаныя. Так, кляровая. Яна была чорна-белая, але менавіта там прыгожая рэч. Мне здаецца, гэтаму трэба прысвяціць нейкае такое асобнае наше меркаванне. А вось калі ўжо ісці штурхнуцца ад радаводу, ад усяго, калі ж усё ж Беларусь-то з'явілася на картах, калі мы можам казаць, што вось дакладна з'явіліся ўжо беларускія назовы, там, ну, менавіта славянскія, будзем казаць так, крывіцкія там ці іншыя, вось тое, што мы можам атаясаміць вось з нашымі ўжо продкамі. Ну, на сярэднявечных картах мы знаходзім ужо Полацк, Смаленск. На ўсіх картах мы знаходзім нашыя рэкі і ўжо адносна іх спрабуем расшыфраваць не заўжды зразумелыя нейкія назовы. Асабліва гэта датычна арабскай картаграфіі. Там праблема з напісаннем, яны не пісалі галосныя літары, і тое, што дайшло да нас, яно вельмі скажоным такім выглядзе, размешчана вельмі прыблізна, і там ёсць Муніліска, напрыклад. Ці то гэта Смаленск меўся на ўвазе. Ну, яно размешчана на Дняпры, а можа быць гэта Мінск. Ну, мы ведаем, Мінск не размешчаны на Дняпры, але і ў тыя часы, і ў сярэднявеччы, калі казалі пра Дняпро, або яго выяўлялі, гэта не быў сённяшні Дняпро, гэта быў проста маршрут, гэта была дарога з поўдня на поўнач, і гэта магла быць і Бярэзіна, і гэта магла быць і Свіслач, гэта ўсё быў проста шлях. І ён маляваўся заўжды адной лініяй, і гэтаму пацверджанне на ўсіх картах мы бачым, што калі яны малююць вось рэкі, гэта проста дарога кудысьці. І кажучы пра арабскую картаграфію, на ёй з пэўнымі дапушчэннямі мы знаходзім. Магчыма, там Брэст быў, магчыма, нейкія іншыя населеныя пункты. Вось, ужо ў сярэднявеччы, вось, як я казаў, там ёсць Полаччына, заўжды ёсць Кіеў, землі Русія-Альба упершыню з'яўляецца на карце Фрамаура. Гэта позняя сярэднявечная карта, сярэдзіна 15 стагоддзя. Гэта ўжо падсумаванне вось гэтых сярэднявечных уяўленняў. Ужо нараджаецца ў гэты час новая картаграфія. Уже першыя новыя карты, пабудаваныя па прынцыпам каардынат. І на той карце прысутнічае на карце Фрамаура Русія-Альба, але яна размешчана памылкова далёка на ўсход. Вось. І Фрамаура сам сабе не адпавядае там сваім прадстаўленням, таму што побач прысутнічае тэкст, у якім ён кажа, што вось гэтае дзеленне каляровае, яно адпавядае толькі падзелу на рэкі. І далей піша: белай рэкой можна дайсці да Белай Русі. І таму ён пазначае там Белую Русь. Хаця ў яго няма тут белай рэкі. Чырвонай рэкой там яшчэ некуды, чорнай рэкой яшчэ некуды. Але гэтых рэк таксама няма. То есть у яго мы бачым такія абрывістыя досыць веды, но тут цікавым з'яўляецца тое, што ён бачыць менавіта спосаб, менавіта нейкі маршрут прыходу да Белай Русі, і ён надае гэтаму каляровае гучанне. Гэта цікавая такая інфармацыя, але якая патрабуе далейшага вывучэння і тлумачэння. Вось. Надалей часцей ужо на картах Белая Русь звязваецца з наўгародскімі землямі, з землямі памежнымі часам вось з Полаччынай, але не на ўсіх. Ёсць вось карты, якія па Барісфену можна прыйсці да пачаткаў гэтых земляў Русія-Альба.
Толькі пачаткаў. Так, а далей ідзем далей, можам дайсці і да Наўгародчыны. Ну, я так разумею, што з цягам часу веды геаграфічныя, картаграфічныя, яны так удасканальваліся. Адпаведна, і дакладнасць картаў была ўсё большай і большай. Ну і вось у гэтай сувязі хацелася б запытацца, вось сярэднявечныя картографы, якім чынам яны нейкім чынам прывязвалі тапонімы да мясцовасці? Ці выкарыстоўвалі яны нейкія там прыборы спецыяльныя, допустим, каб вось вылечыць там адносна сонца, адносна там полярнай зоркі, там, ну не ведаю, неяк так. Так. Безумоўна, выкарыстоўвалі арыентыры у першую чаргу вось углавыя, розніцу углавую і вымяралі яе у дні сонечнага сонцастаяння летняга. Вось гэта яшчэ ў антычныя часы. То есть гэта патрэбны быў гнамон, ну фактычна гэта падобна на сонечны гадзіннік, вось, але ён вымяраў не час там сутачны, а вось у пэўны час вугал адносна гэтай тэрыторыі, адносна сонца. Вось, і гэтая вуглавая розніца, яна давала, в прынцыпе, шырату, градус. Вось. Канешне, яшчэ ў тыя ж часы, яшчэ ў антычныя часы з'явілася астралябія, пасля яна была вельмі усовершэнствавана ўжо арабскімі падарожнікамі і картографамі. Вось. Ну, у сярэднявеччы... Занепад, мне здаецца, там быў час... Ну, у раннім сярэднявеччы так. Хутчэй, гэтыя карты хутчэй былі схемамі, хутчэй былі нейкімі планамі, і не заўжды яны адлюстроўвалі сапраўдную адлегласць, яны былі вельмі скажоныя. Ну, адно тое, што Іерусалім павінен быць заўжды ў цэнтры, то есть гэта ўжо накладала ось такі пэўную схему. Даволі дрэнна ведалі, мне здаецца, тую самую Эфіопію і гэтак далей, туды заходзілі не вельмі добра. І таму адлюстраванне было, ну, такое схематычнае, я так разумею, менавіта за гэта. А ўсё ж вернемся да тэрыторыі Беларусі. Вернемся. І вернемся, калі ж мы побачылі сапраўды вось першыя такія ўжо дакладныя там понімы, назовы, рэк, ужо калі можам сапраўды сказаць, што вось гэта вось наша, ну хаця, канешне, не нашыя карты. У славян, здаецца, яны ўвогуле з'явіліся позна ці не захаваліся. Гэта ўжо розныя меркаванні могуць быць. Выказвайцеся на гэтай лік, але вось калі ж ёсць дакладныя. Ну, пачатак 16 стагоддзя, гэта ўжо друкаваныя карты, але яны былі створаны і удакладнены на падставе карты, вядомай карты Мікалая Кузанскага, это сярэдзіна 15 стагоддзя. То есть гэта першая новая карта, якая адлюстроўвала тэрыторыю і Вялікага княства Літоўскага ў тым ліку, вось на якой мы знаходзім населеныя пункты. На жаль, Менску там няма. Менск з'явіўся вельмі позна, ну, адносна іншых населеных пунктаў позна на картах. Гэта толькі там сярэдзіна 16 стагоддзя на карце Европы Герарда Меркатара. І тое, дзякуючы таму, што праз Менск праязджаў з пасольствам Герберштайн. Вось, і ён пазначыў вельмі падрабязна свой маршрут, і гэта было выкарыстана ўжо фламандскім картографам, які проста нанес на нашай тэрыторыі, і на карце гэта вельмі бачна, што гэтыя населеныя пункты, яны проста расстаўлены вось па кірунку, як маршрут. Вось, і такім чынам вось Мінск у сярэдзіне 16 стагоддзя, ужо гэта дакладна Мінск на Свіслачы наш, вось ён патрапіў на еўрапейскія карты, ну і далей уже з іх не сыходзіў, але толькі удакладнялася яго месцазнаходжанне. Ну, гэта дае такі падставы, што мы проста не ведаем пра тыя гарады і тое, што, ну, заставалася на іншых. Ну, карты не захавалі нам у гэтай інфармацыі. На жаль, што не ўсё можна выкарыстаць з картаў і сказаць дакладна вось толькі. А тут мы ж ведаем,
Што мінску колькі гадоў на шмат больш. Так, часта выказваецца меркаванне, што не захавалася шмат вось матэрыялу картаграфічнага, рукапіснага. І чаму? Таму што характар паходжання гэтага матэрыялу гэта быў практычны. То есть гэта той жа падарожнік, той жа з нейкімі мэтамі, не ведаю, вайсковец ці або пасол той же самы або купец. Вось ён карыстаўся, і колькі гэтых купцоў загінула па гэтых дарогах, і разам з іхнымі стлелі і гэтыя карты. Вось, безумоўна, гэта не была тая карта, як мы разумеем. Хутчэй за ўсё гэта была нейкая такая рукапісная рэч, якая проста паказвала кірунак, паказвала пэўныя кропкі, дзе там трэба пайсці на ўсход або на захад, нейкія развілкі па рэках і гэтак далей. То есть гэта была вельмі умоўныя такія маршрутныя ітынерары, так званыя. Вось, гэта было. Хутчэй за ўсё, нешта падобнае было і на нашых тэрыторыях. І толькі гэта археалагічны матэрыял, на жаль, не пацвярджае гэтага. Вось, я думаю, што яго трэба працягваць шукаць. Магчыма, у нейкім фальклорным матэрыяле. Напрыклад, всем вядома з казкі вось такі сюжэт, калі галоўнаму герою даецца клубок нітак. І ён кажа, хто там скажа, вазьмі яго, і ён цябе кудысьці давядзе. І ці не мог быць гэты клубок нітак вось тым ітынерарам? Вось я, калі ішоў да вас на студыю, я ўзяў вось такі раменчык скураны, і я вось яго тут пазначыў. Вось уваход – гэта такая петелька, паварот направа – гэта 2 вузелка, 1 вузелок паварот налева. То есть, і, в прынцыпе, мы можам скласці вельмі даўгі клубок, па якім мы можам вельмі далёка прайсці. То есть, мне здаецца, гэта магло быць пэўным вось такім картаграфічным тагачасным матэрыялам. Мы яшчэ і даведаліся, адкуль у казках ёсць гэты самы клубок. І, дарэчы, своеасаблівы лайфхак. Калі ў грыбы пойдзеце, то можаце пазначаць усе вашыя павароты каб назад з лесу. Тут патрабуецца некаторая спрактыкаванасць. Безумоўна, людзі ў той час арыентаваліся па зоркам. Было і па зоркам, так, і была нейкая пераемнасць, так, людзі перадавалі свае веды, пакідалі ўсё ж такі нейкія арыентыры, якія не дайшлі да нашага часу. І былі, канешне, Івана Сусаніна, якія заводзілі усіх, ведаючы лепш тых самых картаў, куды ісці. А калі ж з'явіліся беларускія картографы, калі ось нашыя продкі менавіта паспрабавалі, ці дайшло да нас ось сведчанне, што менавіта яны гэта зрабілі, яны зрабілі першыя карты, якія мы ведаем. Ёсць згадкі пра раннія часы, што людзі выкарыстоўвалі для нейкіх вайсковых спрэчак, пра нейкія размежаванні, яшчэ у часы супрацьстаяння з крыжацкімі ордэнамі захаваліся проста згадкі пісьмовыя. Гэтага матэрыялу мы не ведаем, ён не дайшоў да нас. Вось, пачаткам беларускай картаграфіі, калі так, складанае пытанне, адкуль браць адлік. На сёння я лічу, што мы можам пачынаць адлік ад сярэдзіны 16 стагоддзя. Гэта гаворка пра тую карту, пра якую я казаў, якая была выдадзена ў Вільні, і на якой прысутнічае тэкст старабеларускай мовай. Карта была створана, так званая карта віда ляцкага. Яна адлюстроўвае, канешне, тэрыторыі Расіі, пераважна маскоўскай дзяржавы на той час, але ейнае значэнне было ў першую чаргу важным для Вялікага княства Літоўскага. То есть яна нам была патрэбна для стратэгічных і для вайсковых мэт. Там адлюстравана гэтае памежжа, нават выяўлена месца Аршанскай бітвы і іншыя такія стратэгічныя рэчы. І надалей наступны такая хваля, уздым, гэта
стварэння багатага картаграфічнага матэрыяла за часам інфлянскай вайны. То есть быў адмаляваны, ну, яны былі досыць простыя, гэтыя планы і карты, полацкае княства, асобныя там замкі, пабудаваныя на тых тэрыторыях. Была вельмі гравюра такая важная і цікавая крыніца, гэта аблога полацку. Вось. І ўжо Часоў жахлівага? Так, гэта часоў Івана Жахлівага, і лічыцца, што Стэфан Баторый вось перамог у гэтай вайне, дзякуючы таму, што у яго быў такі вось інструмент, як карта. Вось. І надалей вось гэты сабраны матэрыял, і мы ўжо прыходзім да радзівілаўскай карты, якая была ў самым пачатку 17 стагоддзя створана ў нашым беларускім несвіжу. Яна была створана праз яна стваралася безумоўна з ініцыятывы Радзівіла сіроткі, але вось гэты патэнцыял эканамічны і магчымасці гэтай ён быў магчымы толькі дзякуючы пэўнаму ўзроўню гэтых тэрыторый. Про гэта мы уже рассказывали, і я так мяркую, мы можам яшчэ раз нагадаць гэта, таму вось тут ёсць ссылачка, калі што пераходзьце, і калі вам цікава, можаце даведацца пра гэтую карту. Ну, а у нас яшчэ ёсць пытанне на сёння, ці працягнем размову пазней? Не, безумоўна, пытанняў вельмі шмат, але я так разумею, што пакрысе мы набліжаемся да заканчэння нашай сённяшняй сустрэчы, але пытанні засталіся, іх не можа не быць, і таму я мяркую, што у наступны раз мы іх і асветлім, наколькі зможам. Сапраўды так, калі у вас ёсць уласныя меркаванні на гэты конт, дасылайце іх, каментуйце под нашым відэа. Таксама дасылайце нам свае лісты з прапановамі, магчыма, вы знайшлі нейкія карты. Таксама мы перададзім Ілле. Я думаю, ён будзе вельмі рады, калі ёсць такія згадкі. Любыя меркаванні чакаем лайкаў. Ну, дызлайкаў таксама можна, гэта нас падсцягне працаваць лепш, але больш за ўсё нас падсцягне, калі вы падпішыцеся на нас, і гэта будзе, ну, мінімальна, але дапамога нам. Да пабачэння, бывайце, сустрэемся. Да сустрэчы. Дзякуй.